100 гадоў таму дзесяткі тысяч людзей з'язджалі з беларускіх зямель у злучаныя штаты Амерыкі за лепшым жыццём, новымі перспектывамі і вялікімі грашыма. Іх жыццё на радзіме ў Беларусі ці ў расійскай імперыі, ці Польшчы, ці савецкай Беларусі было складаным са шматлікімі выпрабаваннямі. У падкастах «Земля свабоды» мы расказваем гісторыі ўраджэнцаў Беларусі пра тое, як яны жылі на беларускіх абшарах 100 гадоў таму і што атрымалі на чужыне, куды часцяком з'язджалі без грошай, але са спадзяваннямі на лепшае. Палатно працягвае цыкл аповедаў пра беларускіх яўрэяў, якія з'ехалі ў Амерыку 100 гадоў таму. Гэтым разам мы расказваем гісторыю Майра Гарбуса, які прыехаў з Пінска ў Злучаныя Штаты. Майр Гарбус нарадзіўся ў Пінску ў 1910 годзе. Ён пераехаў у Амерыку праз 10 гадоў, 1920. Майер памятае Пінск як вялікі горад са шматлікай яўрэйскай супольнасцю. Там было некалькі сінагог, яўрэі працавалі ў дробным гандлі, на мясцовых фабрыках, займаліся рамяством. Бацька Майера быў настаўнікам, вёў заняткі з дзецьмі розных узростаў. Заняткі праходзілі ў вялікім пакоі ў іх доме. Маці дапамагала бацьку і трымала невялікую цукеркавую краму. Сям'я Гарбусаў была вялікая. Акрамя Майра было яшчэ 3 братоў і 1 сястра. Старэйшыя брат і сястра першымі з'ехалі ў Злучаныя Штаты, калі Майру было ўсяго некалькі месяцаў. Ужо пазней менавіта старэйшы брат перавёз усю сям'ю ў Амерыку. Думаю, мы былі тыповымі яўрэямі, якія пакідалі Расію перад Першай сусветнай вайной або адразу пасля яе. Гісторыя Расіі і Польшчы была нерадасна для яўрэяў. Пагромы, антысемітызм. І, канешне, легенды пра вуліцы, выкладзеныя золатам у Амерыцы, і разуменне, што гэта краіна дэмакратыі для ўсіх, прымусілі нас ехаць. Я памятаю адзін выпадак падчас вайны, прыкладна з 1917 па 1919 гады. Пінск стаў месцам баёў паміж бальшавікамі і беларусамі. І з-за гэтага практычна ўсё яўрэйскае насельніцтва было вымушана перасяліцца ў невялікі горад для Варшавы. Па дарозе туды польскія салдаты схапілі майго бацьку, у якога была доўгая барада, і зрэзалі яму гэтую бараду. Добра, што нажніцамі, а не штыкамі, як бывала часам. Больш я не памятаю нічога дрэннага. Падчас Першай сусветнай вайны сям'я Гарбузаў жыла не ў Пінску. Немцы збіралі ўсіх членаў сям'і для працы, а маленькі Майер знаходзіўся пад апекай рабіна на гэты час. Пасляваенны час быў незразумелым, успамінае Майер. Раніцай людзі бачылі чырвоны сцяг бальшавіцкай арміі, а ўжо вечарам на вуліцах маршыруюць нямецкія салдаты. Яшчэ праз дзень там стаіць польская армія. Пасля вайны і баявых дзеянняў Гарбуза вярнуліся ў Пінск. Гэта адбылося прыкладна ў сярэдзіне 1919 года. У 1919 годзе старэйшыя брат з сястрой ужо даслалі дакументы для пераезду астатніх членаў сям'і. З Пінска Гарбузы паехалі ў Варшаву, дзе прабылі каля 3 месяцаў, пакуль адбываліся фінальныя бюракратычныя працэдуры. З Варшавы ў Ротардам ужо адтуль на караблі яны плылі ў Нью-Йорк. Майер не вельмі добра памятае само падарожжа. Яму асабліва запомнілася ежа, бо пасля ваенных гадоў, калі ўся сям'я літаральна галадавала, паесці штосьці новае і смачнае было сапраўдным шчасцем. Уся сям'я падчас падарожжа перажыла марскую хваробу, асабліва дрэнна было маці Майера. Памятаю, як прыехалі, нам сказалі, што мы набліжаемся да Амерыкі. Мы ўсе выйшлі на палубу. Мы ўбачылі статую свабоды. Мы былі вельмі ўзрушаныя, пачалі пляскаць у далоні, махаць рукамі. Было шмат маленькіх лодак вакол нашага парахода. І бацькі паказалі нам, на якой з лодак знаходзіцца мой брат з сястрой. Яны пазналі нашых бацькоў і махалі ім, а мы махалі ў адказ. Я не памятаў іх, бо калі мы з'ехалі з Расіі, я або яшчэ не нарадзіўся, або быў немаўляткам.
Калі сям'я Гарбузаў прайшла ўсе медагляды, міграцыйная служба адпусціла іх да сваякоў, якія сустракалі іх у Нью-Йорку. Майер памятае, што іх даставілі з іміграцыйнага цэнтра на Манхэттан на пароме. У брата і сястры не было дастаткова грошай, каб заказаць таксі для сям'і, таму яны паехалі чыгунцы. Першыя месяцы Гарбусы жылі ў кватэры мужа сястры Майера, а пасля бацька арендаваў вялікую кватэру для ўсёй сям'і. Бацька Майера ўжо быў пажылога ўзросту, яму было каля 60 гадоў. Ён не валодаў англійскай мовай, але адразу далучыўся да рэлігійнай абшчыны яўрэяў, ураджэнцаў былой расійскай імперыі. Бацька хацеў адкрыць школу, каб вучыць яўрэйскіх дзяцей, але для гэтага трэба было б вывучыць англійскую. Але ён адмовіўся гэта рабіць, таму заставаўся актыўным толькі ў справах сінагогі. Маці таксама не працавала, займалася домам. Сям'я Гарбусаў прыехала ў Амерыку ў ліпені 1920 года. У Майера было цэлае лета, каб пацягнуць англійскую мову. У верасні яго прынялі ў школу, і ён трапіў у спецыяльны клас для іншаземцаў. Але хутка, праз некалькі месяцаў, яго перавялі ў звычайны клас. Школа, у якую хадзіў Майер, была пераважна яўрэйская, а вось у старэйшай было больш дзяцей італьянскіх імігрантаў. Майер пайшоў працаваць у 14 з паловай гадоў. У гэты час ён працягваў вучыцца ў школе, а затым змог скончыць каледж. Я называю гэта 7 доўгіх галодных гадоў, бо было вельмі цяжка працаваць з 8 раніцы да 6 вечара і хадзіць у школу 4 вечары на тыдзень. Я працаваў пераважна ў жаночай абутковай прамысловасці, куды пайшлі мае браты. Да гэтага я спрабаваў розную працу, быў хлопцам на падхваце, клеркам у адпрацоўцы тавараў. Заробак складаў па $15-20 на тыдзень. Браты сказалі мне: «Кінь ты гэтыя спробы знайсці працу белага каўнерыка. Ідзі на фабрыку, будзеш зарабляць сапраўдныя грошы». Першы час Майер гэтым і займаўся, але з часам змог атрымаць лепшую працу і стаў юрыстам. Я рады, што нарадзіўся ў Еўропе. Гэта стала для мяне пачаткам падарожжаў, якімі я займаюся і цяпер. Калі я пераехаў у ЗША ў 10 гадоў, я яшчэ не разумеў культурных адрозненняў і ідэалогій, што існуюць у свеце. За апошнія 17 гадоў, калі моя фінансавая сітуацыя дазволіла мне падарожнічаць, мы наведалі шмат краін: Еўропа, Мексіка, Паўднёвая Амерыка. І я зразумеў, толькі праз зносіны і наведванне іншых краін мы можам стаць талерантнымі. А талерантнасць для мяне вельмі важная рэч у жыцці. Толькі праз павагу да іншых поглядаў і палітыкі мы разумеем, што няма ніводнай краіны ці народа, які быў бы вышэй за астатніх. And that there is not any one country or any one people that is superior to anyone else. Дзякуй, што былі з намі. Гэта падкаст «Зямля свабоды» ад Палатно. Гэта наш фінальны эпізод. Мы абавязкова працягнем расказваць гісторыю ураджэнцаў Беларусі, якія з'язджалі ў Злучаныя Штаты 100 гадоў таму. Далей яшчэ цікавей.